Кіраўнік МЗС Літвы не бачыць падставы для анулявання акрэдытацыі прадстаўніцтва беларускай дэмакратыі ў Вільні, пра што хадайнічаў дэпутат літоўскага сейму. Сергей Ціхановскі апраўдваецца перад літоўцамі наконт сваёй заявы пра стварэнне астравоў для Беларусі за мяжой. Добры дзень, тут Ганна Соваць, гэта Пік Свабоды, мы ў жывым эфіры. І сёння мы пагаворым пра стаўленне ў Літве да беларусаў, беларускай пазіцыі, беларускай грамадзянскай супольнасці, а таксама пра непаразуменні, якія ўзнікаюць праз неасцярожныя заявы і ініцыяваныя спецслужбамі канфлікты. І госці нашага эфіру палітолог Вадзім Мажэйка. Добры дзень, Вадзім. Вітаю. І літоўскі журналіст, аглядальнік Вітаўтас Брувярыс. Добры дзень. Добрый день. У сераду дэпутат літоўскага сойму Вітаўтас Сініца звярнуўся з хадайніцтвам у літоўскай МЗС. У ім сцвярджаецца, што прадстаўніцтва беларускай дэмакратыі ў Вільні нібыта выкарыстоўвае прадстаўленую Літвой гасціннасцю, добрую волю не для ўмацавання добрасуседскіх адносін, а для стварэння ў Літве своеасаблівай базы альтэрнатыўнай Беларусі. Палітык заявіў, што Святлана Ціхановская нібыта прымяншала значэнне небяспекі антылітоўскай тэорыі літвінізму. Ён таксама раскрытыкаваў Сергея Ціхановская, які ў інтэрв'ю праекту «Жыццё Маліна» заявіў пра ідэю стварэння астравоў для Беларусі. Пазней міністр замежных справаў Літвы Кястутіс Будрыс у адказ на гэта заявіў, што не бачыць падставаў для анулявання акрэдытацыі прадстаўніцтва беларускай дэмакратыі ў Вільні. Гаспадар Вітаўтас, наколькі зварот дэпутата Сініцы адпавядае агульным настроям у Літве палітыкаў, грамадскіх дзеячаў, шараговых грамадзянаў? Отчасти соответствует, да, потому что мы понимаем и видим, что не сам тут Синица, как бы главное, это только деталь. Главное, что он пытается, как тут, извините за выражение, словить гайп, да, гайпует на более широком контексте. И этот контекст ясен и виден уже довольно давно. Антибелорусские, антирусские, антирусскоязычные, скажем так, и антирусскоязычно-иммигрантские настроения в Литве видны уже давно, и только вопрос времени, всегда было ясно, что только вопрос времени, когда они выльются в какую-то более острую форму. И мы это видим, и такие выступления, и такие обращения, как депутата Синицы, они, конечно, это не последняя кульминация этого явления. Скажите, калі ласка, ці былі нейкія даследаванні вось гэтыя антыбеларускія, антырасійскія, антырасійскамоўныя, антыэмігранцкія настроі? Это якая частка літоўскага грамадства? Наколькі гэта ўплывовая частка літоўскага грамадства? Ну, внятной такой очень артикулированной социологии, в смысле там цифр и процентов, я вам дать не могу, и сомневаюсь, что кто-нибудь в Литве может это дать. Но достаточно сказать, что это довольно такая, не знаю, внятная, серьезная часть населения. И тут главное, что тут переплетаются и соединяются в этом разные сегменты, даже диаметрально противоположные по другим политическим и идеологическим вопросам. Тут есть и, скажем так, такой как бы вильнюсский патриотический, либеральный, скажем так, либерального права, либеральный демократический мейнстрим, он начинает обращаться в эту сторону. Есть крайне правые националистические маргиналы, есть пророссийская часть, извините опять за выражение, ватная часть общества, да, которые тут пересекаются и формируют такой довольно разнообразный, но единый фронт в этом. Так, если так грубо говоря, ну, я бы говорил о какой-то трети, может быть, даже всего населения, а то и больше, который, конечно, в разной степени серьезности и строгости, но они испытывают вот этот по сути, ксенофобский, антииммигрантский и в этом случае антибелорусский, антирусскоговорящий, антироссийский и отчасти даже антиукраинский сентимент. Вадзіма, ваша ацэнка як беларускага аналітыка, як палітолага настроя, вот этих настрояў у літоўскім грамадстве, ў стаўленні да беларусаў, да беларускай пазіцыі, да грамадзянскай супольнасці, ну калі глядзець ад 2020 году і вот праз 5 гадоў?
Ну, глядзіце, я б тут перш за ўсё адрозніў тое, што мы ўспрымаем на ўзроўні таго, што мы бачым у гучных загалоўках ці бачым у нейкіх канкрэтных выпадках, адрозніў ад таго, што ёсць глобальна, бо насамрэч мы бачым, як і бачылі вялікую падтрымку як ад літоўскіх палітыкаў, літоўскага ўрада, літоўскіх праваабаронцаў, ад іх падтрымку для беларускай дэмакратычнай супольнасці і, безумоўна, гэта усе бачаць, заўважаюць і вельмі за гэта ўдзячныя. Вельмі за гэта ўдзячныя Літве, што ў складаную хвіліну, там, пачынаючы там, ад Святланы Ціхановскай і да абсолютна кожнага там, шаговага беларуса, што ўсе змаглі тут тысячы, фактычна десятак тысяч, знайсці нейкі прытулак, і ўсе беларусы за гэта Літве, канешне, ўдзячныя, тут няма ніякіх сумневаў. І бачыць, што гэтая падтрымка не знікае, што вельмі важна. І таксама чыста нават на побытавым узроўні я вельмі шмат бываю на вуліцах, у крамах у Літве. Ну, насамрэч, я асабіста ніколі не сутыкаўся з нейкімі праявамі, там, не ведаю, ксенафобіі ці ўвогуле негатыўнага стаўлення. Так, конечно, не трэба да людзей падыходзіць і пачынаць размаўляць па-руску і чакаць, што цябе прымуць, так бы мовіць, з прасцёртымі аб'яццямі. Гэта абсолютна зразумела. І абсолютна ясныя усе хваляванні і там любого грамадзяніна Літвы і палітыкаў. Хваляванні пра бяспеку, пра рускі мір, і асабліва там пасля заяваў Пуціна, што паўсюль, дзе гучыць руская мова, туды мы прыйдзем з танкамі ад вас саміх абараняць. Ясно, што мусіць быць хваляванне пра бяспеку, гэта абсалютна слушна, абсалютна важна. Але іншая справа, канешне, як гэта бывае ў асобных выпадках, бо пра грамадства я б сказаў, пэўна, пра тры групы. Ёсць, сапраўды, тыя, як вы Віця абсалютна слушна заўважыў, ёсць фактычна тыя, хто самі з'яўляюцца староннікамі рускага міра, больш-менш прыхванымі, тыя, хто самі размаўляюць па-руску, і так, тыя, хто негатыўна ставяцца ўвогуле да ўсяго мейнстрыма, і такім людзям, канешне, не падабаюцца беларускія дэмакратычныя людзі ў Літве не таму, што там і беларусы, а акурат таму, што занадта дэмакратычныя з непрыемнымі каштоўнасцямі. Такія людзі таксама ёсць. Ёсць тыя людзі, якія вядуцца фактычна на інфармацыйна-псіхалагічныя аперацыі, якія ладзяць і беларускае КДБ, і расійскае ФСБ, каб максімальна сутыкнуць лбамі беларусаў і літоўцаў. І гэта, дарэчы, не мае нейкія фантазіі, гэта заявы Дэпартамента дзяржаўнай бяспекі Літвы, можна сказаць, галоўнай спецслужбы, якія проста сказалі афіцыйна, што не існуе ў Літве ніякіх арганізаваных групаў, якія кіруюцца літвінізмам і пагражаюць незалежнасці ці тэрытарыяльнай бяспекі Літвы. Такіх групаў не існуе, але існуюць інфармацыйна-псіхалагічныя аперацыі, правакацыі, аплочаныя криптавалютай, якія акурат і накіраваныя на распаўсюд такіх ідэяў. І, канешне, ёсць людзі, якія уласна з'яўляюцца мэтавай аўдыторыі інфармацыйна-псіхалагічных аперацый, на якіх, уласна, спецслужбы і спрабуюць нас сутыкнуць лбамі. Ёсць тыя літоўцы, якія думаюць, што беларусы гэта нейкі траянскі конь Пуціна, ёсць беларусы, якія думаюць, што навокал у Літве адны нейкія нацысты, якія беларусаў ненавідзяць. Так, гэтыя людзі ахвяры гэтых самых інфармацыйна-псіхалагічных аперацый. Ну і, безумоўна, апошняя група гэта тыя, хто з тых ці іншых, скажем так, цынічных прычынаў гатовы скарыстацца гэтай нагодай у сваіх інтарэсах. Ну, напрыклад, скарыстацца гэтым усім для ўзмацнення сваіх палітычных пазіцый, магчыма, досыць маргінальных. Такія людзі таксама існуюць, і я тут не гатовы абсалютна дзеліць, хто да якой групы адносіцца, але так такое бывае. Дарэчы, не толькі там беларусы, расіяне ці украінцы могуць з такім сутыкацца. Я бачыў таксама дыскусію ў літоўскіх медыа адносна, напрыклад, мігрантаў з Індыі, Пакістана, якіх за апошнія гады таксама ў Літве паболела. Бачыў, скажем так, досыць такія ксенафобскія мянушкі, якія могуць быць тут распаўсюджаны адносна іх. Бок трэба разумець, што некая там мігрантафобія, ксенафобія, яна існуе абсалютна любым, на жаль, грамадстве ў свеце, і справа часцяком не ў там беларусах ці рускіх ці вайне як такіх. Часам так гэта проста ксенафобія, гэта бывае ў любым грамадстве. Гэта пік свабоды, мы ў жывым эфіры, вы можете задаваць пытанні нашым экспертам альбо пакідаць каментары. Вот уже некаторыя каментары з'явіліся, я прачытаю.
У Варшаве уже почти каждый день бьют белорусов, так что это проблема не только Литвы, но я б не абагульняла гэты каментар. Не кожны дзень у Варшаве б'юць беларусаў, але сапраўды людзі, якія вымушана пакінулі сваю краіну, часам у розных краінах сутыкаюцца з рознымі праблемамі. Мы ў тым ліку гаворым і пра гэта сёння. А ў сераду офіс Святланы Ціхановскай выступіў з заявай у адказ на хадайніцтва літоўскага дэпутата Сініцы. У заяве Ціхановскай гаворыцца, што інфармацыя змяшчае недакладную, неправераную інфармацыю, наносіць шкоду адносінам паміж народамі дзвюх краінаў. Прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі падкрэсліваюць падзяку Літве за шматгадовую падтрымку, заяўляюць аб каардынацыі працы з урадамі Літвы, Польшчы, краінамі Еўрапейскага звязу, іншымі дэмакратычнымі краінамі. Вітаўтас Вадзім, ваша ацэнка і прагноз, як доўга літоўская дзяржава будзе у розных формах падтрымліваць прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі? Калі ласка, спадар Вітаўтас. Ну, насколько в наших политических верхах и в обществе хватит понимания, что демократическая Беларусь, он просто жизненный интерес литовского, государства литовского. И что в одной или другой форме, когда и если, но и когда белорусская нация выйдет на историческую арену после падения диктатуры, нам надо будет с ней иметь ясный, артикулированный, внятный диалог, и что лучше готовиться к этому диалогу уже сейчас. К сожалению, тут я имею критику к своим соотечественникам и к своему государству. Как бы теоретически это понимание есть, но практически слишком мало делается для этого. И в арену запускаются как и природа, так и политика, геополитика не любит пустоты. В арену запускаются разные Синицы и другие жители политических джунглей, и которые пользуются этой ситуацией и пытаются делать себе какие-то политические очки. Тут я еще добавил бы, конечно, этой ситуацией пользуется, и эту ситуацию подстрекает и спецслужбы двух соседних стран и двух соседних режимов. Но тут главная проблема, даже главнее проблему я вижу в том, что в этом гайпует и участвует, и пытается это разгонять и наши некоторые государственные люди, государевы, скажем так. Я имею в виду некоторую часть и мейнстрима спецслужб и офицеров других институций и, конечно, политиков, не только маргинальных политиков, которые видят в этом проблему, опасаются этого пресловутого литвинизма, клеймит всю белорусскую оппозицию, что они криптоимперцы, представители русского мира и так далее. Ну и сумма суммарум, я еще имею и всегда имел такие критические замечания всем представителям белорусских демократических сил тут в Литве, что у них проблема есть тоже, что они слишком мало идут в народ, иногда не чувствуют под собой страны. И тут последние мы имеем последние эти случаи, в котором можно это видеть. Это видит побольше коммуникации, побольше таких взвешенных месседжев в широкую ответственность. Чем этого больше, тем лучше. Потому что, опять, как я перед этим говорил, ситуация будет только накаляться, я вижу. И ситуация будет только острее. Так это нужно понимать, и к этому надо готовиться. Вадим, ваша ацэнка, ваш прагноз. 5 гадоў літоўская дзяржава падтрымлівае Святлану Ціхановскую, яе офіс, дзяржаўная ахова даецца Святлане Ціхановскай з боку літоўскай дзяржавы. Но ёсць дапамога і з легальным статусам. Вельмі шмат дапамогі насамрэч. Як доўга гэта будзе працягвацца, калі перамены не будуць хутка наступаць?
Ну, сапраўды, абсолютно слушна. Калега кажа, што гэта пытанне не толькі некай там гуманітарнай місіі, каштоўнасцяў дапамогі Беларусі. Это таксама пытанне стратэгічных інтарэсаў Літвы. Безумоўна, Літва зацікаўленая, каб Беларусь была не ў цяперашнім стане дыктатуры залежнай ад Масквы, а каб так Беларусь была вольнай, дэмакратычнай, каб з тэрыторыі Беларусі не было пагрозаў бяспекі для краінаў Балтыі, у тым ліку, каб у Беларусі ўладзе былі людзі, якія удзячныя Літве за падтрымку зараз у 20-е гады. Гэта вельмі важна. І гэта абсолютно нормальны інтарэс. І тут важна, я б сказаў, адносна падтрымкі і дапамогі, тут важна, з аднаго боку, абсалютна яе не преуменьшаць, бо сапраўды гэта дапамога ёсць, гэта усе пытанні так легалізацыі, статуса, працы, і той жа аховы, і ахова тычыцца Ціханаўскай, больш ж нікога, усе астатнія тут таксама мішень для расійскіх нейкіх агентаў. Але трэба разумець, што Беларусь удзячна Літве, і гэтая падтрымка існуе. І так, гэта важна, і ніхто і не забываецца. Разам з тым важна таксама не размываць яе маштабы, бо так большасць беларусаў тут знаходзяцца не на ўцікацтве, а на гуманітарных візаў і не атрымліваюць ніякіх не ведаюць ні падтрымкі, як уцекачы, ніякага бясплатнага жытла, нічога такога. Беларусы працавітыя і абсолютно нормально самім працаваць, а не спадзявацца на нейкія бонусы ад літоўскай дзяржавы. Тое самае бачылі публічныя заявы офіса Ціханаўскай, што яны таксама не атрымліваюць нейкіх заробкаў ці грантаў літоўскай дзяржавы, а выдаткі на ахову Светланы Ціханаўскай, то гэта таксама пытанне мэрку і іміджавай для самой Літвы, што яна ў бяспецы ў Літве. Таму важна, каб на гэтым не было спекуляцый, бо, як мы бачылі з той жа заявы спадара Сініцы, увесь час фігуруюць нейкія падазрэнні, што летні літоўскі МЗС плаціць мільёны рускім дэмакратычным сілам, гэта так не працуе. Таму я згодны, што такой цяперашні стан будзе існаваць да таго часу, пакуль ён будзе адпавядаць інтарэсам і каштоўнасцям Літвы, як гэтыя інтарэсы і каштоўнасці разумеюць літоўскія ўлады. І ўвесь мой досвед падказвае, што акурат Літва, Латвія, Польша, як суседнія краіны, яны акурат вельмі добра разумеюць, наколькі важнае стратэгічнае пытанне Беларусі, наколькі важнае пытанне бяспекі, што бяспека гэта не толькі міграцыйны крызіс, і бяспека гэта не толькі руская мова на вуліцах Вільні, але так, бяспека гэта і стратэгічныя рэчы, будучыня. І так, пра ўсё гэта нічого з гэтага не варта выкрэсліваць, пра ўсё варта думаць і размаўляць і працаваць ужо зараз. Але так, вельмі важна, каб гэта рабілі разам, сказаў, адэкватныя, канструктыўныя грамадска-палітычныя сілы, і літоўскія, і беларускія, а не вяліся на правакацыі Мінска ці Масквы, якія былі вельмі радыя, каб мы баяліся адзін аднаго, ненавідзелі адзін аднаго, сварыліся адзін з адным і забываліся пра тое, хто ёсць наша сапраўдная бяспека, у каго тут сапраўдныя імперскія амбіцыі, і ўсе мы ведаем, што гэта сыходзіць з Крамля, і гэта тыповая яго палітыка. Вадзіма, тут пытанне прыйшло, я хацела вам агучыць, хаця, канешне, тут хутчэй палітыкі мусяць адказаць на яго. 9 августа пытанне на расійскай мове. Истекает срок полномочий Светланы Тихановской. По демократическим законам она обязана уйти, ее срок действия заканчивается. Работают ли законы демократии, как бы вы, Вадим, отказали? Вельмі лёгкае пытанне, бо мушу адзначыць, што ва ўсіх дэмакратычных краінах прэзідэнцкія тэрміны, як і іншых палітыкаў, іх адлік пачынаецца не ад даты галасавання, а адлік пачынаецца ад даты ўступлення ў паўнамоцтвы. Светлана Тихановская інаўгурацыі не праводзіла, у паўнамоцтвы не уступала, таму в гэтым сэнсе не можа скончыцца тое, што і не пачыналася ў гэтым сэнсе. А калі такое чыста практычна казаць, то, безумоўна, я мяркую, што было б вельмі класна, калі былі б магчымасці правесці вольныя дэмакратычныя выбары, дзе маглі б паўдзельнічаць усе грамадзяне Беларусі, не праз онлайн пад рызыкай рэпрэсіі, нармальна на выбарчых участках, як гэта робіцца, і каб на гэтых выбарах можна было прагаласаваць ці то за Светлану Тихановскую, ці за Сергея Тихановскую, ці то за Віктора Бабарыку, ці то за Мікалая Статкевіча, ці за каго яшчэ,
І вось гэта было б сапраўды добра і дэмакратычна і працавала. Зрэшты, гэта і з'яўляецца той мэтай, якую Святлана Ціханаўская ад пачатку сваёй палітычнай дзейнасці дэкларуе. Менавіта да гэтага яна і імкнецца. Таму так, мне б таксама вельмі хацелася, каб гэтай мэты беларусы дасягнулі як мага хутчэй і маглі жыць і працаваць і дзейнічаць ва ўмовах рэальна працуючай дэмакратыі. Вот мы уже згадвалі пра заяву Сергея Ціханаўскага, ну не то, што заяву, словы, проста яго меркаванне, яго інтэрв'ю праекту «Жыццё Маліна». Ён казаў пра тое, што беларусы, якія пакінулі радзіму, маглі б ствараць астравы з аўтаноміяй. І вот гэтыя словы выклікалі негатыўную рэакцыю ў Літве. Нават прэзідэнта Літвы Гітанас Наўседа заявіў, што ніколі не пагодзяцца на стварэнне аўтаноміі на тэрыторыі Літвы. Аднак прэзідэнт Літвы адзначыў, што не варта ўспрымаць як сур'ёзную прапанову словы Сергея Ціханаўскага пасля вызвалення з турмы. А сам Ціханаўскі сказаў, што яго неправільна зразумелі. Вот ён сказаў, што ніхто ніколі не будзе ствараць ніякіх аўтаномных акруг ці астраўкоў у Літве. І беларусы бязмерна ўдзячныя Літве за гасціннасць і паважаем суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Літвы. Так патлумачыў пазней свае словы Сергей Ціханаўскі. Спадар Вітаўтас, як успрынялі гэтыя словы ў Літве? І як вы бы патлумачылі такую негатыўную рэакцыю на іх, такую шырокую рэакцыю? Это неудачная формулировка, которую я тоже как и согласен совершенно с президентом, что тут можно ее объяснить тем, что человек просто только что вышел из тюрьмы. И из тюрьмы, где с ним, я уверен, очень плотно работала и не только белорусская КГБ, да? Так это понятно, и может быть даже лучше было, это мой опять бесплатный совет белорусской оппозиции, чтобы человек немножко и паузу взял и просто отдохнул после всего этого. А то, что эту такую неудачную формулировку поймали, многие поймали и стали ее использовать, это же понятно, мы про это же и говорим, что есть хайп. И странно было бы, чтобы разные люди не пытались на этом хайпе словить какие-то свои очки. Так вот так я и объясняю. И тут сколько людей, больше ли людей поняло это как неудачную формулировку, или больше людей поняли это как проявление имперской, русскомирской сущности всей белорусской иммиграции. Я не знаю, но все-таки я надеюсь, что критическая масса, критически важная масса людей все-таки поняли это как неудачную формулировку господина Ціханаўскага. А Вадзім, Святлана Ціханаўская ў інтэрв'ю «Свабодзе» на мінулым тыдні прасіла ад свайго імя не крыўдзіцца на рэзкія заявы мужа, улічваючы, што ён толькі што выйшаў з турмы, дзе была некалькі гадоў вельмі моцная інфармацыйная ізаляцыя, і ён яшчэ не зусім разумее ўвесь кантэкст. Ці трэба не толькі Сергею Ціханаўскаму, а агулам беларусам, калі яны публічныя, быць вельмі асцярожнымі цяпер у сваіх выказваннях у Літве, улічваючы гэтыя і ранейшыя выпадкі, звязаныя з так званым літвінізмам? Я мяркую усім увогуле публічным асобам у сваіх выказваннях, што цяпер, што пасля, што ў Літве, што ў Польшы, што дзе-небудзь яшчэ, варта, канешне, вельмі уважліва думаць галавой і ўлічваць кантэкст. І мяркую, тут праблема акурат там нават не тое, што спецслужбы працавалі там Сергеем, і мяркую, праблема акурат у тым, што Сергей не быў апошніх 5 год у беларускім ды літоўскім інфармацыйным кантэксце, і ён, мякка кажучы, не разумеў, як такая метафоры ўжыў, як яна будзе ўспрынята ў Літве. Мне, канешне, калі я это слово пачуў, было відавочна, што гэта, канешне, будзе скандал, і такія сумнеўныя метафоры сёння ў Літве казаць, гэта проста фактычна ліць ваду на млын усіх, хто шукае доказы, што беларусы страшныя імперцы, які хочуць нешта адняць. Я магу абсалютна шчыра заявіць, я вельмі ўжо больше 15 год у беларускім дэмакратычным руху, я па шчырасці ні разу не бачыў нейкіх рэальных жывых людзей, якія ўсур'ёз мяркуюць, што трэба, не ведаю, там захапіць Вільню, стварыць там некую акругу, ці нешта такое. Ёсць людзі, якія так там, для якіх Вільня больш-менш важныя. Шмат людзей любіць Вільню, я люблю Вільню. Просто каб любіць Вільню, ты не значыць, што я трэба там, веду, лучаць да Рэспублікі Беларусь, ці што, гэта абсалютна дзіўная логіка. І рэальных такіх рэчаў я сапраўды ніколі не чуў.
Так, конечно, можна побачыць, што нехта там п'яны у бары нешта ляпне, ну, ці нехта, вось як зараз з Сергеем Ціхановскім, нехта некую метафору не вельмі карэктна будзе ўжываць. Ну, такое па шчырасці здараецца. Але сур'ёз, конечно, это абсалютна не натуральна для Беларусі. Беларусы не імперцы, у нас гэтага няма. Гэта фактычна ключавое вось адрозненне у такім турным наратыве ад расіян, нам это просто не ўласціва. Беларусы хочуць упарадкаваць свой родны дом, як вось напісана было зараз на цішоткі Сергея Ціхановскага, пабудаваць сваю краіну для жыцця. Беларусы не хочуць улезці ў справы суседніх краінаў і неяк там навесці парадак ці неяк вярнуць там псеўдагістарычную псеўдасправядлівасць. Няма абсалютна такіх ідэяў, не ўласціва беларускаму грамадству. І ў гэтым сэнсе, канешне, вельмі важна, каб гэтая думка яна ясна даносілася, абгрунтавана, бо ясна, што вось то, што я кажу, гэтаму могуць паверыць тыя, хто там ведаюць, што я так кажу шчыра і прафесійна. А вядома, вось тыя, хто лічыць там беларусаў страшнымі імперцамі, яны могуць думаць, што это я там просто адмыслова ўсім задурваў галаву, а на самом деле справе там маю нейкія вось страшныя планы. Таму, канешне, важна, каб у тым ліку літоўскія інфармацыйныя прасторы гучала гэтая думка, гучалі нармальны ясны дыялог беларусаў і літоўцаў, у тым ліку па складаных тэмах. І, канешне, я тут абсалютна не буду здымаць ніякую адказнасць беларусаў. Гэта адказнасць і беларускіх дэмакратычных палітыкаў ясна выказвацца, а не як зараз сказаў Сергей Ціхановскі. Гэта адказнасць там палітычных аналітыкаў, як я, ясна хадзіць, пра гэта тлумачыць і не саромецца гэта паўтараць, і знаходзіць нейкія новыя аргументы. Але таксама гэта, канешне, адказнасць літоўскай інфармацыйнай прасторы, бо, ведаеце, я вось пасля заяваў усё это скандала, калі там у пісьме Мясніцы было сказано, што быццам бы Ціхановскі сістэмна прарасійскі і кажа, што паслядоўна, што Крым расійскі, я пачаў шукаць адказ Сергея Ціхановскага, які ён даваў зараз на прэс-канферэнцыі ў першы дзень, як выйшаў тут. І дзе ён адказваючы літоўскаму журналісту, прост сказаў, што так, Крым украінскі, я падтрымліваю Украіну. Я знайшоў гэтыя выказванні Сергея Ціхановскага па-беларуску, па-ангельску, па-французску, па-украінску, па-расейску. Я іх не знайшоў па-літоўску ў літоўскіх медыа. Магчыма, я дрэнна шукаў, там і Google, і ChatGPT, можа, усе дрэнна шукалі, але ясна, што калі літоўцы па-літоўску не пабачаць гэтую пазіцыю, то колькі яе не данасі, так будзе заставацца сумнеўнае ўражанне. Таму, мяркую, гэта адказнасць усіх нас, кожнага у сваёй сферы, так даносіць ясную, адэкватную пазіцыю, весці здаровы грамадскі дыялог і сапраўды, каб і беларускае, і літоўскае грамадства гэта бачылі і ведалі, што мы не ворагі адзін аднаму, а у нас ёсць агульны вораг, гэта расійскі імперыялізм і рэжым Лукашэнкі, які з расійскім імперыялізмам адзін аднаго падтрымліваюць. А наша мэта – гэта вольная дэмакратычная Беларусь, незалежная Літва, бяспека ў рэгіёне. Спадар Вітаўтас, вы гаварылі пра тое, што вот накаляюцца гэтыя такія антыбеларускія, антырасійскамоўныя, антыэмігранцкія настроі. А калі параўнаць з тым, як літоўцы ставіліся да беларусаў у 2020 годзе, ці ёсць вялікая розніца і чаго цяпер асцерагаюцца літоўцы? И тогда была часть общества, которая смотрела на то, что делается в Беларуси, на эти все протесты, скажем так, скептически, да, и даже издевательски. И примерно эти же люди теперь пользуются этим моментом. Но, конечно, тогда больше людей и внятнее, и более энтузиастично поддерживали демократическое движение, демократические протесты. Но, понимаете, тут просто есть и война в Украине. И это фактор, и другой фактор не менее важен, это время, через которое в самой Беларуси немногое или ничего не изменилось, да, режим остался. И это работает на то, что много людей, которые поддерживали тогда демократическое движение, демократические протесты с надеждой, что они победят,
они хотели быть в некотором смысле участниками победы, а когда этого не произошло, и видно, что в обозримом будущем, к сожалению, этого не будет, ну, люди просто стали, не знаю, индифферентны, что ли. Для них теперь не это главная тема. Для них главная тема, если это и тоже есть главная тема, но главнее тема, война в Украине, которая тоже в некоторой части общества уходит на второй и третий план. Даже интерес и к Украине и поддержка к ней немножко стачивается в такой стране, как Литва. Так что говорить о Беларуси. Так, даже, я бы сказал, в некотором плане, то, что есть такие изменения в худшую сторону поддержки, они даже в некотором смысле натуральные. Но тут опять возвращаюсь к по моему мнению, главному главной вещи. Надо более усердно, более плотно с этим работать, заниматься превенцией и заниматься просто коммуникацией. Надо общаться, надо говорить и более внятно, более артикулированно и чаще. Вадим, ну, вот у меня працяг якраз пытання, што вот цяпер дастаткова шмат беларусаў, вымушаных мігрантаў з Беларусі пераязджаюць з Літвы ў Польшчу, яны маюць праблемы з легалізацыяй, маюць іншыя праблемы. А наколькі у гэтым, ну, як бы віна саміх беларусаў ці вот все, што працуюць спецслужбы, ствараючы штучныя канфлікты, дасылаючы сваіх агентаў у Літву, да, што кідае плямы на ўсіх беларусаў? Ну, мяркую, тут увогуле не пытанне віны, это не віна, не некае пытанне працы спецслужбаў і не вінаватыя беларусы, якія пераязджаюць, бо ясна, што мы ўсе знаходзімся ў такім становішчы, дзе з аднаго боку ёсць вось палітычная дыскусія, а ёсць пытанні кожнага з нас проста як фізычнай асобы, які там не маючы легалізацыі, дакументаў, не маючы пэўненасці ў сваёй уласнай будучыні, так знаходзяцца ў вельмі уразлівым стане, насамрэч. І так беларусы вельмі сціплыя. Беларусы не качаюць свае правы, беларусы звычайна не скандаляць, беларусы не патрабуюць льготаў, там бясплатнага жытла, нейкіх там хляўных умоваў і яшчэ каб нам нейкія плацілі там пасобе. Не, беларусы сціплыя, і вось нават як зараз зазначылі, нават калі беларусы бачаць, што неяк усё вельмі складана, сціплыя беларусы проста пераязджаюць у іншае месца, спрабуюць наноў уладкавацца. Хоць для кожнага чалавека, які сутыкнуўся з вымушанай міграцыяй, так кожны такі ведае, як это складана, як яшчэ складаней наноў адбудоўваць жыццё потым у іншым, у другім месцы. І ясна, што часам людзі проста не разумеюць, што бываюць мігранты, якія адмыслова кудысьці едуць. Ну, напрыклад, чалавек хоча жыць у Амерыцы. Ён да гэтага імкнецца, вучыць мову, ён прыязджае ў Амерыку, хочацца зрабіцца амерыканцам, грамадзянінам США, і гэта яго мэта. А ёсць сітуацыя вымушанай міграцыі, і ў гэтым сэнсе большасць беларусаў, якія знаходзяцца ў Літве, так, яны не спяшаюцца асімілявацца, таму што беларусы не імкнуцца стаць літоўцамі, проста вывучыць літоўскую мову, стаць грамадзянінам Літвы, проста растварыцца ў грамадстве і забыцца пра сваю беларускасць. Не. Беларусы хочуць заставацца беларусамі, памятаць і развіваць сваю ўласную нацыянальную ідэнтычнасць, і як мага хутчэй вярнуцца ў Беларусь. Уласна, за што і змагаюцца беларускія дэмакратычныя сілы, якіх, уласна, беларусы Шановскую для гэтага і абіралі. Каб вярнуцца ў Беларусь і каб так, там будаваць краіну для жыцця. Гэта і ёсць мэтай. І таму, так, калі гэта ёсць мэта, то абсалютна лагічна, што на гэта беларусы больш за ўсё і працуюць. І, безумоўна, заўжды пытанне той же мовы, так, гэта пытанне такое на стыку чыста практычнага і палітычнай заявы, павагі. Бо так, я, напрыклад, добра ведаю, як мне дапамагае заўжды у камунікацыі з любымі прадстаўнікамі Украіны той факт, што я магу вольна перайсці на украінскую мову і далей працягнуць размову на украінскай. І, безумоўна, я разумею, што калі б я гэтак жа лёгка мог пераключацца на літоўскую, гэта б таксама мне вельмі дапамагала ў камунікацыі і недалёка не толькі побытавай, но таксама і прафесійнай. Разам з тым, так, ёсць усе практычныя пытанні таго, як мову вывучыць, наколькі складана, наколькі ёсць на гэта часу, што ёсць прыярытэтам, змаганне за вольную Беларусь і добрае вывучэнне літоўскай мовы. Пытанне таго, што практычна, калі ты дзесь пачынаеш на слабенькай літоўскай размаўляць, на табе глядзяць і кажуць, так, слушайте, так мы можам нармальна гаварыць па-руску. І ўсё.
І ясна, што гэтыя ўсе справы, гэтыя ўсе аргументы, я бачу, што яны нікога ў Літве асабліва не пераконваюць, і ўсё роўна зводзяцца да таго, што калі вы нас паважаеце, калі вы тут жывеце, ну, вучыце літоўскую мову. Абсолютно ясная, зразумелая позиция. На яе ёсць абсолютно адзін нармальны добры адказ, да, так пачынаць гэтую літоўскую вучыць і імкнуцца на ёй размаўляць. Часам таксама разуменне, што, напрыклад, я не карыстаюся у Літве расійскай, пакуль літоўцы самі мяне пра гэта не папросяць, а ўсё ж такі так аддаю перавагу англійскай. Разам з тым разумею людзей, якія не так добра валодаюць англійскай, што беларусы, што літоўцы. І вось гэта, канешне, ўсё не дапамагае взаемапаразуменню. І таму бываюць беларусы, якія сапраўды даюць перавагу таму, каб прыехаць у Польшу, дзе дакументамі бывае камусьці прасцей, і з мовай накладна прасцей. Але я б таксама з гэтага не ствараў такую простую прям ужо тэндэнцыю. Так, існуе шмат вучных выпадкаў. Але таксама існуюць тыя, хто нікуды не спяшаюцца пераязджаць. Увогуле, там, Вільня і Варшава вельмі розныя гарады, розныя людзі розным гарадам даюць перавагу. Так, у гэтым сэнсе, ну, там я, напрыклад, не маю імкнення пераехаць з Вільні ў Варшаву, і мне здаецца, што так, гэта таксама, дарэчы, вось ужо, можа, апошняе, што скажу, гэта ўвогуле выклік для ўсіх нас. Разумець, што мы жывем так у 2025 годзе, навокал нас вельмі шмат розных людзей. Так, у Вільні я зараз чую часцей расійскую мову, чым 5 год таму. Але, напрыклад, цемаскурых кіроўцаў аўтобусаў я ў Вільні таксама бачу непараўнальна больш зараз, чым 5 год таму. І там індусаў, пакістанцаў сама бачу больш. І гэта тыя змены, якія адбываюцца. Камусьці яны падабаюцца, камусьці не. Хтосьці, можа, хацеў бы іначай. І гэта працэс, якім сутыкаюцца не толькі беларусы, не толькі Літва, ва ўсіх краінах, ва ўсіх народах. Ён хіба нідзе не просты. Але так, гэта тое, вось гэты, мне здаецца, вучыцца міжкультурнаму дыялогу, вучыцца ўзаемапаразуменню, гэта тое, што яшчэ чакаю, в прынцыпе, ўсіх нас. І мне здаецца, калі для нас вось каштоўнасць правы чалавека, як для мяне, то так, гэта тое, чаго ўсім нам варта вучыцца і працаваць на гэта адказнасць кожнага. Ну і ў працяг пытання мовы, якраз літоўскай мовы, літоўскае тэлебачанне днямі падкрэсліла, што ні Святлана Ціхановская, ні яе прэс-сакратарка дагэтуль не валодаюць літоўскай мовай. Спадар Вітаўт, ну от я ведаю, што і Вадзім пра гэта гаворыць, што беларусы вучаць, не все, многія вучаць літоўскую мову, але не все карыстаюцца. Наколькі веданне, неведанне літоўскай мовы пагаршае стаўленне да іх? Ну, тым ліку, калі лідары апазіцыі не валодаюць літоўскай мовай. Ну, это аргумент для тех, которые вот говорят, что, видите, вот они тут специально не чувствуют под собой страны, да, тут они сверху вниз смотрят на нас, как имперцы и тому подобное. И это важно, особенно в таких странах, как Литва, да. И я понимаю и психологические причины, почему и часть лидеров белорусского оппозиционного движения не то, что не хотят специально, но как бы не знают, как к этому относиться, с осторожностью, потому что тут есть психологический вопрос. Если ты начинаешь учиться литовского языка и общаться на литовском, это означает, что ты, ну, как бы не планируешь в ближайшее время возвращаться в свою страну. И это еще для части людей психологически тяжело. Так и для политических лидеров этого сегмента общества тоже тут можно, я понимаю, что они опасаются выглядеть двусмысленно, что они тут остаются уже как бы на неопределенное долгое время. Вот они боятся послать вот такой вот как бы сигнал своим людям. Но да, все эти психологические другие, скажем так, внутрибелорусско-политические причины я как бы вижу, ну, я думаю, что вижу и понимаю, но мы видим, что время идет, понятно, надо быть реалистами, что тут игра в долгую, и ситуация будет только тяжелее и накаляться, так что уже эти вещи не приоритетные должны быть, а коммуникация на литовском языке должна быть, да,
скажу так, очень приоритетной вещью. Ну, от якраз у працяг вашай думкі я хацела працытаваць сённяшні пост у Фейсбуку прадстаўніка Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыса Гарэцкага. Ён піша, я цытую: «У мяне складваецца ўражанне, што некаторыя людзі неяк спецыяльна сутыкаюць лбамі беларусаў і літоўцаў, прычым з абодвух бакоў. Штучна шукаюць адрозненні, камяні спатыкнення, нейкія спрэчкі ў гісторыі ці дзе. Я, наадварот, прыхільнік сябраваць, знаходзіць кропкі, каб станавіцца бліжэй. Я таксама разумею літоўцам, якім не падабаецца экспансія расійскай мовы ў Вільні. Думаю, яны глядзяць на расійскамоўных так жа, як мы на травеньскіх госцякаў з Маскові ў Менску. І няхай калі-небудзь будзе прыемна сустрэць у Менску літоўца і незаўважна працягнуць размову з ім па-літоўску ці па-беларуску». Вітаўтас і Вадзім, ці падаецца вам, што, вот як Барыс кажа, спецыяльна сутыкаюць лбамі беларусаў і літоўцаў, і такая рэч, як калі па-беларуску і па-літоўску будуць паміж сабой размаўляць беларусы і літоўцы, яна магчымая ў будучыні. Вадзім, давайце вы спачатку. Ну, так, як я казаў, да, ёсць спецслужбы, які на гэта працуюць, а ёсць тыя людзі, які, на жаль, вядуцца на гэтыя правакацыі спецслужбаў і пачынаюць адзін у адным бачыць ворагаў. І, вядома, калі ты асабіста з чымсьці непрыемным сутыкаешся, то часам так, табе ёсць такія адчуванні. Але ясна, што здаровая рэакцыя так на гэтыя правакацыі не весціся, не паддавацца. І сапраўды заўжды, мне здаецца, лепшы такой адказ. Гэта будаванне чалавечых кантактаў, не толькі персанальных, але і арганізаваных, сумесных арганізацый, дзейнасці, івентаў. Гэта тое, што дапамагае разумець адзін аднаго, бо ясна, што калі вы проста сутыкнуліся на вуліцы, там у Вільні, і пачулі, што там стала шмат рускай мовы, мне, дарэчы, таксама не падабаецца даселле рускай мовы ў Вільні, калі да мяне афіцыянты глядзяць, пэўна, на мой твар, ці не ведаю, што пачынаюць да мяне па-руску звяртацца ў Вільні, мне таксама не натхняе. Я пашыраць такого б не хацеў. Але ясна, што... А іншая справа, калі мы вітаўцам размаўляем, і ясна, што так, калі там... Гэта не значыць, што карыстаюцца рускай мовай, это то, што мы абодва агенты Кремля. Але для гэтага трэба ўзаемадзеянне, разуменне, сумесная дзейнасць. Бо мне здаецца, гэта самы здаровы адказ на такія рэчы. Ой, мы вельмі ўдзячныя спадару Вітаўтасу, які ўдзельнічае ў нашым эфіры і разумее беларускую мову. Таму што гэта вельмі важна. А я хацела вас запытацца, у вас быў досвед такі, калі вы гаварылі з беларусам па-літоўску, і ён вам адказваў па-літоўску? Ну і як вы бачыце ў будучыні, ці магчыма вот такая сітуацыя, якую апісвае Барыс Гарэцкі? Я извиняюсь, это вопрос мне. Так. У меня немножко связь тут пропадала. Да, я такую ситуацию с белорусом по-литовски стараюсь вспомнить. Да, бывало такие ситуации, но раньше, не теперь. Чаще просто, может, из-за профессиональной деятельности, я чаще теперь последние года с украинцами общаюсь на русском и на украинском. Но я хотел бы, чтобы это было натурально, с белорусом общаться в Вильнюсе на литовском или на белорусском. Для меня тут не было бы проблемы, особенно в Вильнюсе. Я с белорусом общаться на белорусском в Вильнюсе, это для меня была бы идеальная ситуация и симптом того, что мы наконец пришли к этому историческому времени, когда, надеюсь, это и будет совпадать, что в Беларуси пала диктатура пала и в России, и мы живем опять как отдельные свободные народы, но в общем историческом и геополитическом пространстве. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі ў эфір Радыё Свабода. У жывым эфіры былі палітолог Вадзім Мажэйка і літоўскі журналіст, аглядальнік Вітаўтас Бруверыс. Я, Ганна Соўваць, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.